Вітаю, шаноўныя! Пра візіт Светланы Ціханаўскай у Кіеў, пра Сяргея Ціханаўскага, Калеснікаву і Статкевіча, пра тое, што адбываецца ў Беларусі з Беларусю і з беларусамі як унутры краіны, так і па-за межамі. Размаўляць на гэтыя тэмы будзем з Паўлам Севярынцам. Вітаю, Павел, вельмі рады вас бачыць. Дзякуй, Еўген, узаемна. Па нашых сённяшніх тэмах. Першае, што хацеў вас запытаць, гэта пра візіт Светланы Ціханаўскай у Кіеў. Вашы ўражанні, можа быць, якія-небудзь тры галоўных пункты, тры галоўных назіранні вось пра гэты візіт? Уражанні класныя. Гэта сапраўды прарыўны візіт, пачынаючы ад таго, як арганізавалі гэта ўкраінскія ўлады. Ну вот квіточак да вольнага Менску. Класна. Бел-чырвон-белы сцяг на цягніку. Супер. Сімвалічны візіт у Чарнобыль, таму што, в прынцыпе, Чарнобыль – это месца, якое яднае Беларусь і Украіну, і гэта месца, якое вельмі знакавае. У 1986 годзе грымнуў Чарнобыль, і практычна адразу пачаўся развал Савецкага Саюза. Это быў такі пахавальны звон. Плюс праз Чарнобыль ішлі якраз на Кіеў расійскія войскі, якія прайшлі праз тэрыторыю Беларусі. І вось такі знакавае з'яўленне Светланы Ціханаўскай у Чарнобылі. Это был таксама такі званочак. Ну і, уласна кажучы, размова з Зеленскім, тролінг Лукашэнкі чарговы, класна. Ён кажа, што прэзідэнт Беларусі насамрэч не Лукашенко, а вот з прэзідэнтам Беларусі мы зараз сустракаемся. Это круто, это не просто цяганне тыгра за вусы. Ужо ніхто не баіцца там, так сказать, там будзіць ліха, пакуль яно ціха. Украінцы адкрытым тэкстам кажуць, іх саюзнікі – это беларускі народ, а не Лукашенко. Это яснае аддзяленне рэжыму Лукашэнкі ад беларусаў. А ва ўсім свеце это вельмі цяжкі файл. Пасля 2022 года многія лічаць беларусаў суагрэсарамі, кажуць, вы нічога не зрабілі, праз вас напалі, вы саўдзельнічалі. Цяпер сам Зеленскі, прэзідэнт краіны, якая ваюе, якая сцікае крывёю, кажа, вось беларусы, мы з беларусамі, мы з Беларусю, а не з Лукашэнкам. Это выключна важна. Выключна важна яшчэ і таму, што Украіна зараз пачынае пералом у вайне. Мы бачым, як все больш дронаў, мы бачым, што першыню колькасць тэрыторый адваяваных украінцамі большая, чым колькасць таго, што захапілі расейцы. Мы бачым, як украінскія дроны прабіваюць супрацьпаветраную абарону ў Падмаскоўі, і там просто вот удары па Маскве ідуць, удары па нафце. Расійская эканоміка прасядае, то бок Украіна рэальна, в это мала хто верыў, але ідзе да пералому у вайне. І на гэтым фоне ўзнікае пытанне, з кім вы майстры культуры? Беларусы зараз з Украінай, з вольнай Украінай. Украінцы гавораць так, і беларусы таксама сярод нашых саюзнікаў. І гэта ўсё цудоўна, Павел. Я, конечно, разумею, што за кратамі вы прапусцілі там вялікую частку вайны і палітычных падзей, але, на ваш погляд, чаму так шмат часу спатрэбілася Зеленскаму, яго камандзе, каб прыняць Ціханаўскую ва ўкраіне, не баючыся, што гэта будзе нейкая правакацыя для Лукашенка? Справа ў тым, што пералом у вайне, таму гэтая сустрэча адбылася? Эта сустрэча адбылася менавіта таму, што Украіна цяпер пачуваецца цалкам упэўнена. І гэта азначае, Зеленскі-то лепш ведае, чым мы з вамі, то есть у яго ўся інфармацыя ёсць датычна вайны. Ён цудоўна разумее, што Расія ўжо на издыханні. Гэта можа доўжыцца, там, гэты калапс, ён можа здарыцца не заўтра, не паслязаўтра, можа быць, ён расцягнуцца на месяцы. А можа быць, як казаў Чэрчыль пра другую сусветную вайну, гэта яшчэ не канец, і можа быць нават не пачатак канца, але это канец пачатку. Такім чынам, гэта просто вот тая кропка, у якой адбываецца пералом, матэматычная кропка, і яе Зеленскі, як спрактыкаваны палітык, вельмі добра адчувае. І тут ён перастае баяцца, перастае аглядвацца і кажа, ну што ж, мы цяпер можам самастойна рабіць палітыку. Можа быць, нават гэта не спадабаецца Амерыцы, ці можа быць, гэта не спадабаецца там самой Расіі, а вот калі ласка, мы робім такі крок, і гэта крок пераможцы, это крок чалавека, які ўпэўнены у сваёй перамозе. Это класна. І тое, што тут побач з ім в гэты момант стаіць лідарка дэмакратычных сілаў, абраная ў 2020 годзе Светлана Ціханаўская, это просто круты знак для беларусаў. Это адзін з самых яркіх сігналаў і сімвалаў пасля 2020 года, які атаясамляе беларусаў з перамогай. Вось тут мы ўжо на крутой вяршыні. Сігнал
сімвал Святлана Ціханаўская. Мы вельмі часта аб гэтым гаворым, а з практычнага боку гледжання, на ваш погляд, што беларусы зараз могуць даць Украіне? Таму што тое, што Украіна можа даць беларусам, прынамсі тым, якія ваююць на боку Украіны, тут зразумела. І гэта там прагаворвалася, як Украіна можа дапамагчы беларусам унутры Украіны. А што беларусы, што мы можам зрабіць? Што мы можам зрабіць? Мы ўжо робім. Беларусь аддае кроў сваіх найлепшых сыноў. Сотні людзей кажуць, што больш тысячы ўжо ваюе за Украіну в розных падраздзяленнях ва Ўкраіне. З іх каля 100 чалавек ужо загінула. Людзі, якія дапамагаюць украінцам спраўляцца з выклікамі ў кібергаліне, таксама вельмі шмат беларусаў. Дыпламаты, дзе беларусы дапамагаюць, падтрымліваюць, вольныя беларусы дапамагаюць і падтрымліваюць украінцаў. І ўрэшце рэшт гарантыі. Гарантыі таго, што вольная Беларусь не будзе пагрозай для Украіны, она не будзе крыніцай небяспекі, таму што тысячы кіламетраў мяжы Украіны і Беларусю зараз это вялікі галоўны боль для украінцаў. Это такі удар з нечаканага флангу. І, канешне, тут Святлана Ціханаўская цалкам слушна кажа, вольная Беларусь не будзе небяспекай для Украіны. Вось гэта беларусы могуць даць Украіне. І, ў прынцыпе, Украіны ў Беларусі супольныя інтарэсы на захадзе і супольныя пагрозы з усходу. Мы павінны стаяць спіна да спіны. І тут проста трэба это ясна разумець, абяцаць. Лукашенко гэта не робіць. Лукашенко робіць адваротнае. Ясна, што ягоны час прайшоў. А вы ў мінулы раз, калі мы тут з вами размаўлялі, казалі, што у вас ёсць сувязь з беларусамі ўнутры краіны, што вам адтуль пішуць. Можа быць, ужо былі нейкія рэакцыі ад беларусаў з Беларусі на візіт Ціханаўскай у Кіеў? Вось вам, асабіста вам, што пра гэта пісалі і што кажуць? Што пісалі, што кажуць, там проста шмат клічнікаў, там крута. Беларусы ў Беларусі, а я там сябрую з тымі, хто абазнаны ў палітыцы, яны цудоўна разумеюць, што это прарыў. Это крута. І яшчэ чаму гэта крута? Калі дойдзе да фіналу гэтай вайны, мірныя перамовы это будуць і капітуляцыя, там нейкія умовы для Расіі, якая она вымушаная будзе выканаць, Беларусь будзе ўжо на перамоўным стале. То бок гаворка будзе ісці не проста пра Донбас ці Крым, меркуючы па ўсім, паколькі ідуць дзяржаўныя перамовы, паколькі такога ўзроўню стасункі, гаворка будзе ісці яшчэ і пра тое, а як з Беларуссю. І тут вельмі сур'ёзна, вось тут якраз такі ўвесь свет, які можа быць арбітрам у гэтых перамовах, ён будзе разумець, што беларускі народ, ён не Лукашенко, і размаўляць трэба не з Лукашенкам і не з рэжымам. І гэта званочак для Лукашэнкі, можа быць нават апошні званочак. Той самы званочак, які зрабіў Мінск Макрон, это ж былі не прапановы супрацоўнічаць як раней, это быў званочак з папярэджаннем. Бразгайце ядзернай зброяй, што ж, майце на ўвазе, дарослыя дзядзі ва ўсім свеце не хочуць ядзернай вайны, ніхто не хоча ў чалавецтве ядзернай вайны. Майце на ўвазе, што вы будзеце несці адказнасць за любы неасцярожны крок. І тут ужо па-сур'ёзнаму, то есть тут уже заходнія палітыкі не проста выказваюць занепакоенасць, тут ідзе гаворка пра жыццё і смерць, яны зробяць усё ад іх залежнае, каб Лукашенко альбо пайшоў на ўмовы захаду, альбо, все, тады гульня скончаная, трэба сыходзіць. І тут ужо, як толькі дзёрнецца, так сказать, як толькі паспрабуе там атакаваць Украіну, то для яго это можа быць апошняя спроба. Пра будучыню Беларусі, вось вы зараз пачалі гаварыць. Вось такое прапанова ёсць ад міністра замежных спраў Украіны. Мы запрашаем і чакаем далучэнне ў будучай дэмакратычнай і вольнай Беларусі да люблінскага трохкутніка. Гэта будзе звяз свабодных дзяржаў нашага рэгіёна: Украіна, Польша, Літва і Беларусь. Увогуле вось такая перспектыва, аб ёй жа гаварылі шмат гадоў, там 30 гадоў пра гэты люблінскі трохкутнік кажуць. На ваш погляд, гэта магчыма і ці патрэбна? Гэта абавязкова патрэбна, бо скажу, што ў гэтым рэгіёне, а гістарычна ён належыць і да абшару Вялікага княства Літоўскага, і да абшару Рэчы Паспалітай, беларусы заўсёды жылі з суседзямі ў міры і заўсёды мелі войны з усходу і заўсёды мелі в першую чаргу гандлёвыя і культурныя сувязі на захадзе. Мы разам, то бок у нас гэта быў такі супольны лёс, гістарычны геапалітычны лёс. І это абсалютна натуральная рэч. Это міжмор'е, это тое, што патрэбна еўрапейскай нават сусветнай геапалітыцы. Это сэрца еўразійскага кантыненту. Тут мы можам
казаць пра транзіт, сервіс, пра выгоды геапалітычныя і, канешне, ўсім разам учетверох это было б класна. Я думаю, што вот зараз Ціхановская, яна ускочыла ў гэты цягнік, і цяпер мы разам, мы ўсе беларусы разам можам разважаць пра гэта. Ужо ў выглядзе праектаў, ужо ў выглядзе нейкіх, можа быць, нарыхтовак на будучыню. Ну, мы ж разумеем, што праекты былі і раней, пра гэта размаўлялі, але не было нейкай там канкрэтыкі пра вось гэты як балта-чарнаморскі звяз. Вось тое, што заўжды прагаворвалася, і для мяне гэта нават там у школьныя гады, для мяне это было такое нейкая мара такая: о, як будзе файна, это ж будзе такое аб'яднанне, такі звяз ад мора да мора, такі вялікі кавалак паміж усходам і захадам. І калі гаварыць пра захад, то заўжды было пытанне такое, а наколькі гэта выгодна захаду, каб вось так было. Зараз зразумела, што выгодна гэта як мінімум з таму, што ёсць на ўсходзе, ёсць вораг, і гэты вораг нікуды не дзенецца. Хай там змяняецца ўлада, няхай там у Крамлі там адна, другая башня, яны там у іх спаборніцтвамі між сабою за ўладу будзе, але зразумела, што гэта на шмат гадоў. І калі захад падтрымае такую гісторыю, то усход России, ну, адназначна не падтрымае. Як нам вырвацца з гэтых з лапаў Крамля? Абсолютно слушна, Евген. Балта-чарнаморскі звяз і міжмор'е — гэта, ну, практычна ясная і гістарычная альтэрнатыва расійскаму альбо падкантрольнаму Расіі ўсходу. На захадзе гэта пачалі ўжо добра разумець. І абараняцца ад ворага, абараняцца ад ягоных атакаў, ці гэта будзе гарачая вайна, ці гэта будуць інфармацыйныя, псіхалагічныя, гандлёвыя атакі, якіх, безумоўна, нам варта чакаць адтуль, трэба разам. Супольны патэнцыял Украіны, Польшчы, Беларусі і Літвы, ён параўнальны з тым, што зараз застаецца ў Расіі, з улікам таго, што ў Расіі дэпапуляцыя, вайна моцна падарвала і тэхналогіі, і эканоміку. Мы зможам пры дапамозе еўрапейскага звязу, пры дапамозе Амерыкі выстаяць. І, магчыма, мы тут закладаем падмуркі новай цывілізацыі, дакладней адраджэння той цывілізацыі, якая ў свой час, як фарпост захаду, існавала на гэтых землях. Ну, было б добра. Тут же галоўнае вырвацца з гэтых лапаў крамлёўскіх. Павел, давайте яшчэ крыху пра будучыню. Не так даўно з'явіўся артыкул, яшчэ адзін артыкул ад Сергея Ціхановскага пра фінляндызацыю Беларусі. Вы чалавек абазнаны ў гісторыі, у палітычнай гісторыі. І скажыце, ласка, ваше меркаванне наконт гэтай фінляндызацыі. Гэта ўвогуле, ну, навошта гэта зараз прасоўваецца? Таму што, ну, мне падаецца, што это просто нешта нерэальнае. Фантазія такая, просто прикольная фантазія. Справа ў тым, што Сергея Ціхановскага вельмі паважаю, але не зусім згодны з тым, што ён гаворыць. У выпадку з фінляндызацыяй гэта сапраўды гучыць, там, можа быць, прыгожа для многіх палітыкаў у свеце, якія хацелі бы проста рабіць бізнес, і чым больш там нейтральных краін, чым больш краін, якія, ну, бізнес as usual, якія проста вось як бы нікому не перашкаджаюць, тым лепш. Яно бы так, можа, і было, калі бы зноў жа не Расія. Таму што калі ёсць Расія, тут трэба выбіраць. Расія ставіць пытанне проста: хто не з намі, той супраць нас, альбо мы вас паглынаем, ну, альбо вы там супраціўляеце колькі можаце. І тут, канешне, ідэя Швейцарыі, ідэя Фінляндыі прыгожа і класна гучыць, але хутчэй за ўсё нам давядзецца выбіраць, нам ужо зараз даводзіцца выбіраць. Я думаю, што большасць вольных беларусаў ужо выбралі не з Расіяй. Не з Расіяй. Это не выключае таго, што мы можам і будзем гандляваць з Расіяй. Мы можам і будзем уплываць на Расію ў культурным плане, як это было 500 апошніх гадоў. Это не азначае, што ў нас не можа быць нармальных міжчалавечых стасункаў. Канешне, ўсё гэта будзе, і там ёсць шмат сем'яў і шмат сваякоў па абодва бакі беларуска-расійскай мяжы. Амаль знікомай уже зараз. І тым не менш, вось гэтую мяжу трэба будзе збудаваць. Тым не менш, вось гэты звяз, вось гэты хаўрус з усходнееўрапейскімі дзяржавамі, не расійскімі, шмат у чым зараз антырасійскімі, нам жыццёва патрэбны. Проста калі яго не будзе, мы рызыкуем знікнуць.
калі просто казаць, што мы нейтральныя, не кранайце нас, калі ласка, ну рано ці позна Расія падаб'е. Вось, альбо Захад вымушаны будзе просто займаць тэрыторыю, якая там ніяк не вызначаецца. На жаль, в адрозненне ад Фінляндыі мы на такім геапалітычным скрыжаванні, у такім фокусе, про які зараз упэўнена кажуць, што это ці не самая патэнцыйна гарачая кропка свету. Тут уже праекты ядзернай вайны, абмяркоўваюцца ядзерныя ўдары па Беларусі, на вучэннях адпрацоўваюцца, выбачайце, куды ўжо далей. То есть мы ў самым гарачым фокусе. І тут вызначацца трэба. Вызначацца адназначна, мы еўрапейская цывілізацыя з магутнай еўрапейскай хрысціянскай гісторыяй. У Расіі свая гісторыя, яна шмат у чым азіяцкая, яна шмат у чым не хрысціянская. І гэта таксама трэба ўлічваць. Вось гэта якраз і вызначае непрыняццё ідэі фінляндызацыі. Мне здаецца, вось ідэя Беларусі ў НАТО, Беларусі ў асацыяцыі з еўрапейскім звязам значна больш зразумелая беларусам і значна больш рэалістычная. Так, вось вы казалі яшчэ і пра Швейцарыю, таксама ўзгадалі, і таксама там, пачынаючы з канца 90-х і нулявых, яшчэ параўноўвалі з Чэхіяй, казалі, што вось мы можам стаць як Чэхія, а тут яшчэ і Фінляндыя дадалася. А заўжды хацелася, каб Беларусь была проста, якая фінляндызацыя? Давайте беларусізацыяй займацца. Вось. Да, это такі першы пункт. Павал, глядзелі вы інтэрв'ю, можа быць, чыталі апошняе інтэрв'ю Марыі Калеснікавай, дзе яна кажа аб тым, што трэба дамаўляцца з Лукашенка, давайте з ім размаўляць, давайте размаўляць, палегчыць крыху санкцыі. Ваше стаўленне да такой пазіцыі? Шкада, што Маша пратэсны патэнцыял, які на ёй сфокусаваўся ў 2020 годзе, зараз спрабуе пераплавіць у такую слабую перамоўную пазіцыю. Чаму яна слабая? Таму што Лукашенко не размаўляе з тымі, хто не мае сілы, не мае дывізіяў, не мае магчымасці прымусіць яго да чагосьці. І тут гэта проста можа быць выкарыстана ў якасці такой, ведаеце, там тэхнічнай пракладачкі пры перамовах з дарослымі дзядзямі. Вот ёсць жа беларусы, якія гавораць, што трэба размаўляць. Не, Лукашенко не будзе размаўляць, ён можа выкарыстаць гэтую сітуацыю на сваю карысць. Больш упэўненая ў гэтым сэнсе і больш зразумелая і больш лагічная пазіцыя Пазняка, калі ён гаворыць, што эканамічныя санкцыі штурхаюць Беларусь на кірунку Расіі, але Зенон не прапановвае перамаўляць з Лукашэнкам, свой набор метадаў прапануецца, і ў гэтым плане, канешне, пазіцыя Зенона тут больш зразумелая. Пазіцыя Машы, мне здаецца, што проста выкарыстоўваецца. Самае лепшае, што Маша магла б зрабіць, это ўзгадаць сваю баявую маладафронтаўскую маладосць, узгадаць 2020 год, калі яе людзі палюбілі менавіта за тое, што дзяўбці, і працягваць усё-такі дзяўбці. На гэта інтэрв'ю была рэакцыя, шмат хто выказаўся там сярод дэмсілаў нашых, у асноўным, конечно, сярод тых беларусаў, якія за мяжой, але і з Беларусі былі рэакцыі на гэта інтэрв'ю. Гэта быў Нікалай Статкевіч, які таксама вельмі крытычна да яго паставіўся. І як вам увогуле, як вы можаце патлумачыць гэты феномен Статкевіча ў Беларусі, дзе ён вядзе свой тэлеграм-канал? Мы там, добра, нават калі мы не ведаем, ён гэта робіць, не ён, але там вельмі крытычна ўсё у бок Лукашэнкі, у бок рэжыму, і ў краіне, дзе дагэтуль за лайкі 5гадовай, нават 10гадовай даўнасці ты атрымліваеш штрафы, срокі, все што заўгодна, шмат рэпрэсій, а Статкевічу дазволена. А чаму так? Нікалай Статкевіч тут просто супергерой. То бок ён на тэрыторыі падкантрольнай рэжыму і фактычна акупаванай Расіяй, ён адваяваў асабістую прастору, это звязана з тым, што ідуцца перамовы з амерыканцамі, там, можа, дамовіліся проста не кранаць тых, каго вызвалілі і так далей, але тым не менш ён асабіста сваёй мужнасцю, сваёй настойлівасцю адваяваў эту асабістую свабоду, і яна зараз, як маяк, свеціць шмат каму ў Беларусі. Это сапраўды феномен, это сапраўды крута, і, можа быць, сапраўды это мог зрабіць толькі Нікалай Статкевіч. Тут я шмат у чым пагаджаюся з ягонымі высновамі, і, канешне, проста як удар шаблі, там ягонае першае інтэрв'ю пра магчымасць ядзернай вайны ў Беларусі пацвярджаецца же зараз, то бок мы бачым, што это яснае, глыбокае мысленне. Я перакананы, што піша артыкулы ён сам, я перакананы, што ён такім чынам дапамагае тым беларусам, якія ў Беларусі не згубіць мужнасць. Людзі таксама глядзяць і бачаць, што можна, аказваецца, можна цягам проста шляхам неймаверных высілкаў, ахвяраванняў, цярпенняў, страты здароўя, але все-таки можна заставацца свабодным і ў сённяшняй Беларусі.
Павел, крыху про Беларусь, беларускасць, беларускую культуру і літаратуру. Забараняюцца кнігі адна за адной, ну просто это некае сярэднявечча просто, і прыдушыць усё беларускае, падаецца, гэта апошняе, што можа зрабіць рэжым. Але калі мы кажам аб тым, што Лукашенко, ну можа не такі ён і дурны, як час ад часу падаецца, і разумее, што адзінае, што яму зараз унутры краіны дазваляе крыху брыкацца і супрадзейнічаць Крамлю, гэта па сутнасці беларусы, якіх ён гнабіць, душыць, але ён заўжды можа сказаць, што я б за. Володя, я все сделаю, но вот у меня ж народ этот непослушный. И при этом все белорусское просто знішчаецца под корень. Я хотел такой, ведаеце, может, что-нибудь такое мотивационное и бадзёрае ад вас пачуць, потому что беларуская культура, беларуская мова душыліся шмат гадоў і нават там стагоддзі. Цяжка ўспомніць той час, калі беларуская мова была дазволена. Там это просто нейкія такія вось, год там, 2 тут, 3 там за апошнія 200 гадоў. Як вам падаецца перспектыва? Ці здолее рэжым унутры краіны задушыць усё беларускае, тое пакаленне маладое, якое зараз там у школках, ці выйдуць яны са школы і ў сваё дарослае жыццё панясуць нейкую, хоць там нейкую беларускасць унутры, таму што без разумення Беларусі, без разумення незалежнасці і культуры, мне падаецца, усе нашыя планы на будучыню такія, так сабе. Памятаю, калі Лукашенко толькі прыйшоў і пачаў праводзіць свой першы рэферэндум пра забарону бела-чырвона-белага сцягу, наша Ніва выйшла пасля вынікаў так званага рэферэндума, яна выйшла з класным малюнкам на першай паласе. Там, наколькі я памятаю, Сергей Харэўскі намаляваў такі магутны дуб просто на всю старонку і напісана «Не зломіш». Не зломіш. Беларускасці беларушчыну ўжо не зламіць. Нават тое, што Лукашенко забараняе беларускія кнігі зараз, это працуе на рекламу. Ясна, што забаронены плот адразу там трэба каштаваць, шукаць в інтэрнэце. Што ж забаранілі? Таму гэта працуе так. Што з галовамі маладога пакалення? Вот паглядзіце, кажуць зараз, які жах нашых дзяцей штурхаюць у спартыўна-патрыятычныя лагеры, там, значит, спрабуюць іх там вучыць паміраць за радзіму, там і так далее, і так далее. Так слухайте, мяне таксама напрыканцы Савецкага Саюза вучылі паміраць за радзіму. Мы ж выраслі на кніжках пра піянераў, герояў, якія аддавалі сваё жыццё за перамогу. І потым яны яшчэ здзіўляліся, адкуль малады фронт вырас, адкуль выхаваны вот это маладыя людзі, наколькі яны там, значит, такія там мы ж прамылі ім галовы. Мы, здаецца, прамылі ім галовы. В рэальнасці яны рыхтавалі толькі целы. На ўсіх гэтых бясконцых там вайсковых зборах рыхтавалі целы, а галовы в гэты момант забірала цывілізацыя і культура захаду. І зараз інтэрнэт забірае душы і галовы маладых беларусаў. Рэжым іх проста падкачвае, рыхтуе целы. Зло будзе абернута на добро. Яны проста рыхтуюць кадры для будучага беларускага войска, незалежнага, нармальнага беларускага войска, якое будзе абараняць незалежнасць Беларусі. Таму што гэтыя беларусы маладыя, яны ж не дурні. Трэба быць дурнем, каб думаць, што можна цэлае пакаленне беларусаў вот так вот взять, абцясаць, значит, на савецкі лад. Все уже няма гэтага. Ёсць інтэрнэт. Людзі ўжо каўтнулі свабоду, людзі зразумелі, што такое Беларусь. Нават маладыя людзі, нават дзеці. І таму Лукашенко прайграе і ўжо прайграў. І зараз ён проста паглыбляе вось гэтыя рысы, вось гэтыя межы, якія сам і заклаў, і па гэтых межах і трэсне ягоны рэжым, і моладзь, новае пакаленне выйдзе лепшае, чым мы думаем. Мы-то думаем, што яны такія там апалітычныя, альбо яны нават прарасейскія будуць, не будуць яны ўжо прарасейскія. Все тут будзе цудоўна, і забарона кніжак тут толькі дапаможа. Про забарону кніжак. Павел, давайте яшчэ раз. Шановныя, пакуль кнігі забараняюць, Павел Севярынец іх выдае. Вось першая кніжка пасля вызвалення можна набыць і ў Варшаве. Дзе там яшчэ раз нагадайце? Можна набыць на кніжным кірмашы ў Варшаве, можна будзе набыць у Беластоку. Мы ў суботу в 16 гадзін на хабе «Новая земля» праводзім яшчэ одну сустрэчу і прэзентацыю. Пасля там па буйных гарадах, дзе ёсць беларусы. А пакуль можна пісаць мне ў прыват, я спадзяюся, мы там распрацуем. Не проста пісаць у прыват, даражэнькія наши, а паглядзець гэты выпуск эфира, пабачыць у каментарах, у апісанні под гэтым відэа спасылку на канал, YouTube канал Павла Севярынца, подписаться, і, як звычайна, ваши лайки, каменты і рэпосты, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй за увагу, дзякуй, Павел, за размову. Дзякуй, кефір трэба ўжываць рэгулярна. Згодны з вами.